Павел Павлович, з нагоди конференції називається на «Новая Беларусь». Скажите, что, на вашу думку, повинна зробить громадянська супольнасць і палітики, каб наблизить тыя перамены, якія 5 гадоў таму не ўдаліся? Камусьці можа здавацца, што мы такія, можа, неадукаваныя, недасведчаныя, што мы мала кніжак чыталі пра змены палітычнай Украіны. Не, гэта неправда. Мы адукаваныя, мы таленавітыя, мы маем волю, але праблема ў тым, што ў нас не шмат інструментаў. І гэтая рэальнасць, якая не адрозніваецца і нашу сітуацыю, іншых сітуацый народаў, якія вядуць барацьбу за дэмакратыю. Інструменты гэта тое, што мы рэалізуем. Гэта максімальны ціск. Гэта санкцыі, гэта пытанне ізаляцыі Лукашэнкі, гэта, напрыклад, вось, калі мы уявім такі патэнцыйны круглы стол, вось на круглым стале стаіць 14 скрынак санкцый супраць Беларусі, адна вялікая скрынка з 18 маленькімі санкцый супраць Расіі, бо там ёсць і беларускія, скрынка ізаляцыя Лукашэнкі, скрынка 700 чыноўнікаў, які ўжо пад санкцыямі, а можа нават асобная, дзе Лукашенка, і кожны з сыноў, Дмітрий, Віктор і Мікалай. Вось, калі ласка, вось гэта наш аргумент. Нас часта крытыкавалі за тое, чаму вы займаецеся санкцыямі? Па што гэта не трэба? А толькі сёння, я думаю, усе ўсвядомілі, што гэта сапраўды інструмент ціску. Зараз будзе адчыняцца маленькае вакно магчымасцяў, патэнцыйна. Пабачым, што адбудзецца на Алясцы. Пуцін, Трамп, Зеленскі, Пуцін, Трамп. І мы павінны скарыстацца з гэтага маленькага вакна магчымасцяў. Ці ёсць у нас шанец? Ёсць. Ці ён 100%? Не. Але павінны працаваць. А на вашу думку, якім чынам Беларусь можа ўзнікнуць на гэтым саміце, або што атрымаць магла б дэмакратычная супольнасць? Слухайце, паглядзіце сяброў Лукашэнкі. Хусейн, Каддафі, Асад. Дзе яны знаходзяцца? Двух уже няма, адзін на Рублёўцы пад Масквой. 50 мільёнаў долараў за Мадуру. Гэта ўсё ж сігналы Лукашэнкі. Іран, атака Злучаных Штатаў па Ірану. Гэта пазней ціск на Пуціна. Гэта ўсё моцныя сігналы Лукашэнка. Лукашэнка знаходзіцца ў вельмі цяжкой сітуацыі. Ён хваліцца сваім сяброўствам з Пуцінам. Але нават Пуцін шукае выхадаў, як зайсці з гэтага ціска. Вось калі мы ў гэтай канкрэтны момант аператыўнай сітуацыі, геапалітычнай сітуацыі, якая развіваецца, не дадзім сігнал нашым партнёрам, што трэба моцна ўключыцца і націснуць, ну, значыць, мы гэты шанс згубім. Яшчэ раз, нема гарантыі таго, што ён прывядзе да таго, што мы чакаем, але гэта шанец. І апошняе, на вашу думку, дзе праз 5 гадоў будзе Беларусь і беларусы? Ну, я верую, я свое шампанское трымаю, мне падарыў е французскі дэпутат Нацыянальнай асамблеі Францыі ў 2020 годзе. Яно ляжыць, правда, не ў лядоўні, а ў шафе, правда. Я яго не буду адкрываць. Я спадзяюся, што гэта адбудзецца хутка. Ніяк сказаў тут Фёдор Павлюченко з рэформа, што 30 гадоў у яго шампанскае, як бы, у думках. Кожны дзень змагаемся, кожны дзень верым і не спыняемся 24/7. Я сёння буду пытацца, слухайце, што трэба змяніць у вашым жыцці? Я так подумаю, ну, можа, все ж таки ў нядзелю адпачываць? Не, я не буду адпачываць. Я буду працягваць весці барацьбу. 5 гадоў адзначаецца ад няўдалага, як некаторы кажуць, паўстання. На вашу думку, што павінна зрабіць грамадзянская супольнасць і палітыкі, каб все-таки гэтыя перамены нарэшце сталі рэчаіснасцю? Я не лічу 20-й год паразай. Гэта не перамога. Мы не перамаглі палітычна, але ёсць іншыя перамогі. Адрадзілася нацыя, што можа быць важней. Што цяпер трэба рабіць? Не губляць дух, не мачыць адзін аднаго, быць прыязным, умець ствараць кааліцыі, бо у адзінстве наша сіла, і рабіць малыя крокі. Ну, это, можа, многім надакучыла, але нават у палякаў, якіх досвед нам вельмі важны, ён тыповы, і для нас таксама. Палякаў ёсць такая песенка сатырыка Млынарскага. Мы свое, робім сваё. Кожны сваё, колькі можа праз дзень, можа раз на месяц, а можа і больш. Таму не скісаць, а верыць у тое, што дабро заўсёды пераможа. Час складаны, таму што свет моцна мяняецца. Дэмакраты і ліберальныя прайграюць дыктатурам, можа часова, можа не. І ў гэтым свеце мы мусім себе знайсці. І апошняе, на вашу думку, дзе будзе праз 5 гадоў чарговых Беларусь і беларусы? Ну, я прымушаю себе быць аптымістам і заўсёды знаходжу прычыны, нават гістарычныя. Вот тут кажуць 20-й год, а я і пра Каляновскага думаю, і пра паўстанцаў думаю, што яны так моцна верылі, што Расію перамогуць. Але это была справа гонару, годнасці і веры. Колоссальная вера, что рано ці позна будзе эта свобода, будзе незалежнасць. Ну і мы также можем. Аліса, скажите, ласка, што павінна зрабіць грамадзянская супольнасць і беларускія палітыкі, каб наблізіць перамену Беларусі?
Тут много можно выделить пунктов, которые необходимо предпринимать. Во-первых, конечно же, это сотрудничество с международными партнерами. Это объединение, это поддержка тех инициатив, которые уже есть. Ну, самое главное, я думаю, что это объединиться всем вместе, работать над общей целью. Не ссориться, ну, ссориться это примитивно, наверное, звучит, но не создавать препятствия для тех, кто действует и что-то делает. Якой, на вашу думку, будзе Беларусь і беларусы праз 5 гадоў? Очень хочу, чтобы мы были свободны через 5 лет и были дома. И очень надеюсь, что это произойдет. Сергей, 5 гадоў нічога не ўдалося. Што можна рабіць больш эфектыўна лепш, каб все-таки не трэба было праз год рабіць чарговую канферэнцыю, а просто каб дэмакратычныя сілы перамаглі аўтарытарны рэжым? Ну, во-первых, от нас сейчас здесь мало что зависит для того, чтобы режим прекратил свое существование. История, она же развивается прерывисто. То есть бывают моменты, когда от малейших действий каждого человека она может пойти абсолютно по разному направлению. Бывают моменты, пока, ну, то есть бессмысленно стучаться головой в стену, и нужно ждать, пока эта новая тенденция не закончится. И вот пока весь этот маразм, грубо говоря, то есть, ну, окончательная эта деградация там не произойдет, скорее всего, нового окна возможностей не будет. Но главное, что необходимо делать, это я уже об этом говорил, это быть готовым к тому, чтобы, чего нам не хватило в 2020 году, да, то есть один только Павел Латушко собой олицетворил важнейшую как бы составляющую часть успеха революции, это раскол элит. То есть, соответственно, это должно быть, я не говорю о программах, что делать потом, это все уже есть, никакого интеллектуального вызова нет. Но это должен быть месседж, обращенный буквально четко всем, кто там еще остался, почему им в этот момент нужно будет становиться на сторону восставшего народа. І кароткае, тут говорили про тое, што саміт на Алясцы, Пуцін, Трамп, што ён можа паплываць. На твою думку, увогуле, это можа як-то змяніць штосьці і нейкім чынам з Беларусью быць звязана? Ну, Лукашенко же себя активно продает не первый год как специалиста по Путину, то есть он там сумасшедший, вы не умеете с ним разговаривать, а я умею. Если честно, я не думаю, что этот саммит что-то серьезно изменит даже в войне России с Украиной. Просто потому, что, во-первых, Путин не заинтересован и не собирается эту войну останавливать, он считает, что он ее выигрывает. Поэтому, скорее всего, если даже какой-то результат и будет, он, вероятнее всего, будет нетто негативным для Украины, ну и автоматически для нас в том числе. А так больше серьезно ничего не ожидаем. Што трэба, на вашу думку, зрабіць грамадзянскай супольнасці палітыкам, каб у наступным годзе эта канферэнцыя не мусіла адбывацца, каб адбыліся перамены? Я думаю, что эта конференция мусіць адбывацца, она мусіць адбывацца ў Менску, а не недзе за межамі Беларусі. А для гэтага беларускія дэмакратычныя сілы павінны стаць не проста беларускімі дэмакратычнымі, але сіламі. Гэта тое, чаго не хапае зараз. Як? Як? Ну, гэта пытанне пра мабілізацыю, па патэнцыял, як грамадзянскі, палітычны, фінансавы, так і вайсковы. Спрыяць таму, каб гэтыя патэнцыялы раслі. Напрыклад, абвесціць мабілізацыю, працаваць па стварэнню беларускіх падроздзелаў у еўрапейскіх краінах, асабліва з улікам уторгнення з Расіі. Святлана, зараз будзе саміт на Алясцы, Трамп і Пуцін. Скажыце, а што б вы самі хацелі, або што рэальна магла б атрымаць Беларусь, якая была б задача дэмакратычных сілаў, каб штосьці атрымаць? Гэта тое, што адбываюцца перамовы, не значыць, што прыйдуць да нейкага кансэнсуса. Але мы вельмі паважаем крокі прэзідэнта ЗША па гэтаму перамоўнаму працэсу. Наша задача, каб у гэтым перамоўным працэсе пра Беларусь не забылі. Бо калі будзе, напрыклад, будзе падымацца пытанне зняцця санкцый з Расіі, каб з Беларусі не знялі гэтыя санкцыі, ну, такім цягнічком, так? Наша задача паказаць Беларусь як самастойную справу, а не там апендикс да Расіі, адстойваць свае права перш за ўсё. Каб у гэтых перамовах Беларусь не абмінулі увагай і выціснулі з гэтага моманту перамоўнага як мага больш хаця б у накірунку вызвалення палітвязняў. Мы пастаянна каардынуемся з нашымі амерыканскімі партнёрамі, даносім да іх нашыя месседжы, што нам патрэбна, і я не бачу ніякага апетыта на тое, каб рабіць нешта за нашымі спінамі.